яны каму служаць? Нас вучылі з дзяцінства, што фашызм – зло. Градзенскія акторы прыгатавалі спектакль, у якім таксама асуджаецца фашызм, канцлагеры і галакост. Дык вось, спектакль «Кадзіш» забаранілі. Актораў выклікалі ў пракуратуру ды прыгразілі крымінальнай расправай. Чаму нельга асуджаць фашызм? Бо, як палічылі працаўнікі пракуратуры, цытата, з фашыстамі частка беларускага грамадства асацыюе сённяшнюю уладу. Што ж, на што заслужылі, з тым і асацыюем. Толькі ціха казаць пра фашызм, фашыстаў і карнікаў нельга. Вітаю, студыя «Белсат», тыдзень, і што сёння самае галоўнае за апошнія 7 дзён у праграме. Ці вы ўжо аддалі свой голас? Святлана Ціхановская абвесціла народны рэферэндум пра пачатак дыялогу з захопнікамі ўлады і яе перадачу. За 3 дні прагаласавалі больш за 600 тысяч беларусаў. Я таксама. Але пакуль улады адказалі блакаваннем платформы для галасавання «Голас». Но если международное сообщество как-то поможет, то, наверное, да. Но ожидания не очень радужные. До него никак не достучаться, но народ верит, и я вместе с народом верю в то, что можно все изменить. А таксама вымовы, пагрозы і ціск, чаму беларускія рабочыя не адважваюцца на масавыя страйкі і як жывуць тыя, хто бастуе. Упершыню перад камерамі «Белсату» страйкоўцы нафтану, якія засталіся у Беларуси. Сейчас стачки нафтана у нас находится нафтаны Полоцкого региона 37 человек. С каким жаром и как активно наниматель подхватил эту идею, и как он давил на людей, на простых работников, как заставляли подписывать это письмо всякими способами, хитростью, уловками, посулами. А таксама намёты на Кастрычніцкай плошчы, пратэст супраць несумленных выбараў, разгон, зачыстка і паход на акрэсце на 15 гадоў плошчы 2006 года. Высновы і паралелі. У студыі экс-кандыдат на прэзідэнта тых выбараў Александр Меленкевіч і амбасадар Беларусі ў Польшчы той пары Павел Латушка. А ўжо цяпер у нас вельмі мужныя і адважныя людзі. Яны не з'ехалі з Беларусі, хаця спазналі ціск і пагрозы, бо пайшлі у стачку. Новаполацкі нафтан, а таксама іншыя прадпрыемствы Полаччыны. Іх 37 чалавек. Толькі і ажно, бо не пабаяліся і сказалі сваё «не». Упершыню усе разам пагадзіліся гаварыць перад нашай камерай. Мы ж накіраваліся адмыслова ў Новаполацк, каб пачуць з першых вуснаў, як жывуць тыя, хто вельмі рызыкуе ў сённяшняй Беларусі. Стачачны камітэт нафтану жыве пад бясконцым ціскам. За імі назіраюць, ледзь не кожны праходзіць пакуль што сведкам па той ці іншай адміністратыўнай ці нават крымінальнай справе. У маленькім пакоі сабраліся практычна ўсе стачкамоўцы. Людзі распавялі, што падштурхнула іх да забастоўкі. То, что творилось до выборов, когда проходила предвыборная кампания, сами выборы, ну и 9-10 вообще было жесть. И у нас здесь в городе тоже хватало и взрывов гранат, и разгоны мирных людей, которые пришли просто узнать результаты выборов. Моим триггером для ухода в стачку стало обращение Федерации профсоюзов, считается это письмом от простых граждан, от простых работников, но оно было инициировано Федерацией профсоюзов, направленное против санкций. То есть якобы рабочие, простые, пишут в Евросоюз с просьбой отменить санкции. Причем ни на ком из нас санкций не было, мы все знаем, на ком эти санкции. То, с каким жаром и как активно наниматель подхватил эту идею, и как он давил на людей, на простых работников, как заставляли подписывать это письмо. Где-то с начала 11 августа, когда я видела абсолютно мирных людей от мала до велика в городе, и как их били, как били стариков. Для меня, когда... Ну, и не терплю насилия вообще. И когда бьют стариков, молодежь, тягают за руки, за ноги, запихивают в эти автозаки. Ну, даже сейчас я испытываю, дрожь как бы.
Наваполацкі нафтан адзін з двух беларускіх нафтаперапрацоўчых заводаў. Ён дае працу дзесятку тысячаў чалавек, аднак за апошнія 5 год чысты прыбытак такога важнага прадпрыемства не перавысіў і 5 мільёнаў долараў. Аналагічныя НПЗ ў суседніх краінах даюць вынікі ў сотні мільёнаў. 21 жніўня больш за 3000 рабочых выступілі за адстаўку Лукашэнкі і прыгразілі праз тыдзень распачаць страйк, калі гэтага не адбудзецца. Сёння ў стачкамі толькі 37 асобаў. Двое на агул не з нафтану, адзін чыгуначнік і працаўніца мясцовага хімвалакно. Простые люди, у них, конечно же, настолько они загнаны в кредиты, в мизерные зарплаты. Ну, я считаю, это мизерные зарплаты для вредного предприятия. Первый список вредности у нас. И у нас рынок сбыта приличный. Зарплаты у нас маленькие. Ну, люди боятся. Семьи, дети, а в основном женщины на предприятии работают. Да, страшно. И страшно и сейчас. Но еще страшнее, когда думаешь о том, что нашим детям жить в этом обществе, которое гайки закручиваются каждый день. Увеличение штрафов до каких-то непонятных размеров, до стоимости автомобиля, штраф за то, что человек вышел просто на улицу с флагом. Тым, хто вырашаецца далучыцца да забастоўкі, стачка можа прапанаваць перадусім маральнае падтрыманне. Бастуючых падтрымлівае і шэраг фондаў салідарнасці. Плюс яны атрымліваюць дапамогу ад дзясяткаў неабыякавых людзей. А з боку ўладаў? Наверное, практически всех. Приглашали в прокуратуру на беседу, приглашали в КВД, пока мы как бы свидетели по всевозможным уголовным делам. Патрабаванні стачкамаўцаў практычна не змяніліся са жніўня. Отмена результаты выборов, отставка ЦИКа, прекращение насилия над людьми и освобождение всех политических заключенных. И еще, наверное, возбуждение уголовных дел против тех, кто избивал народ, насиловал народ. Те факты, которые, в принципе, известны и доказаны. 7 месяцаў мінула ад абяцанай тысячамі работнікаў забастоўкі. Адзінкі адкрыта далучыліся да стачкаму пасля так званага народнага ультыматуму Святланы Ціхановскай 26 кастрычніка. Аднак стачкамаўцы не лічаць працу апозіцыйных лідараў няўдалай. Если смотреть, что сделала сейчас Светлана Георгиевна, со сколькими лидерами, мировыми лидерами она встретилась, ну, за последнее, так сказать, вот это время, то, по-моему, здесь вывод напрашивается сам собой. Она постоянно в работе что-то делает. И ее работа, в принципе, я считаю, что видна. Что может, она делает. Стачкам падтрымлівае абвешчаная Святлана Ціхановская онлайн-галасаванне за прымушэнне рэжыму да перамоваў. Адзінае, падкрэсліваюць рабочыя, усе захады барацьбы добрыя, пакуль яны мірныя. Алена Дубовік, Усевалад Шлыкаў, Белсат. Спектакль «Кадзіш» асуджае фашызм, галакост, канцлагеры. Паказаць яго градзенскім акторам забараніла пракуратура. Тлумачэнне нібы з тэатру абсурду. З фашызмам і канцлагерамі для часткі беларусаў асацыюецца ўлада. Каб не распальваць канфлікту, то нельга паказваць гэткі спектакль. З намі ўжо цяпер на сувязі сузаснавальнік свабоднага беларускага тэатру Мікалай Халезін. Вітаю вас. Добрый вечер. Спадару Мікалай, чаго намагаюцца дасягнуць такімі дзеяннямі прадстаўнікі сённяшняй дзяржавы? Ці яны проста не разумеюць, што ў гэтым штосьці не так? Знаете, это очень, на самом деле, это большой и глубокий разговор вообще о фашизме и о том, что происходит сейчас в Беларуси. Дело в том, что вот был такой человек, Владимир Петрович Заметалин, который работал в администрации Лукашенко, и в те самые времена, когда Лукашенко только начинал свою президентскую карьеру, 94-95 год, Заметалин был одним из этих черных полковников, которые, в принципе, формировали, там, в том числе, мировоззрение Лукашенко. И те, кто был у него в кабинете, знают, что настольной книгой у него была книга об истории Третьего Рейха. И когда появилась цитата Лукашенко, где он восхвалял Гитлера, это произошло для многих неожиданно, а для тех, кто был сведущ, те понимали, что да, это и есть продолжение вот этой работы по
такой апологетики нацизма по апологетике Третьего рейха. То есть, когда Лукашенко сказал, что люди должны консолидироваться вокруг своего лидера, как в немецкой, как в фашистской Германии, и не все было так плохо при Адольфе Гитлере. И на самом деле вот эти постепенно каждый из элементов вот этого как бы становления Третьего рейха, он отрабатывался. И он отрабатывается до сих пор. Сейчас это уже просто такой апогей. И на самом деле этому стоит посвятить гораздо большее внимание, чем мы этому делу посвящали. Потому что движение это, оно идет... И даже если вначале Лукашенко пытался создавать законы, по которым он там действовал, да, он сам их придумывал для себя, то теперь это как апофеоз нацизма, да, когда уже законы не действуют. Действует желание и политическая воля или просто сила и воля. Да. Але спадару Мікалай, вы вельмі добра ведаеце, ваш тэатр гэта вельмі добра ведае. Вось гэтыя забароны, як яны выглядаюць. Аўтарытарныя рэжымы, яны заўсёды спрабуюць усё трымаць пад кантролем, забараняць літаратуру, паліць кнігі, расстрэльваць паэтаў, пісьменнікаў, закрыць ваш тэатр, але гэта не азначае, што калі расстралялі пісьменніка, то ягоныя кнігі не жывыя. Ідэя гэта тое, з чым спрабуе змагацца сёння дзяржава пад прыкрыццём нейкага закона, вось цяпер законапраект пра гераізацыю нацызму увесці хоча Александр Лукашенко, але гэта хіба заведама прайграная бітва, бо нельга змагацца з ідэяй. Дело в том, что эта битва проиграна им еще на фазе 90-х годов, даже не 2000-х. По сути, ведь все начинания, которые копировали вот тот самый Третий рейх, они все заканчивались плачевно. То есть вот он пытался создать Гитлер-Юген, да, из БРСМ, и сейчас это некоторые там дружины, как бы по сути это такие отряды штурмовиков, да, которые он пытается даже вооружить. Ну что может белорус сказать на это? Ну что это бред. Ну, это абсолютный бред. А также вторжение в дома. Да? То есть, как вламывались во время Холокоста в дома евреев и просто вытаскивали оттуда людей, сейчас вламываются точно так же. Я сейчас пишу большой материал об этом, и я начал собирать цитаты, и я поразился, насколько наговорили вот эти люди уже, Карпенковы, Караевы, Макеи, Лукашенко. Это то же самое, там абсолютные аналогии с цитатами Гиммлера, Гесса, Геббельса, Гитлера. И это, конечно, проигранная битва, учитывая то, что это происходит в Беларуси. Ну да, наш театр запрещали всегда, то есть мы ни одного дня не существовали легально. Хотя нам говорили, что а что вы не подадите и не зарегистрируетесь, и вас зарегистрируют. Я говорю, да, нас зарегистрируют, но после этого мы обязаны будем идти в Минкульт и просить разрешения на то, чтобы играть. А мы не обязаны просить разрешения. Мы делаем спектакли, которые не противоречат никакому законодательству и международным актам. И поэтому мы не будем просить разрешения у властей. Поскольку это нонсенс. Спадару Мікалай, хацеў яшчэ запытаць вас пра вашу прэм'еру, бо цяпер вы актыўна працуеце над Error 403. Гэта ў інфарматыкаў код памылкі, да якой яшчэ дадаецца слова forbidden, забаронены. Распавядзіце крыху, чаго чакаць ад гэтай прэм'еры, бо гэта падзеі сучаснай Беларусі, гэта забойства Трайкоўскага. Да, я всегда небольшой сторонник что-то сделать вот по совсем горячим следам, и поэтому выжидал такую паузу, когда начал работать с частью людей, которые до сих пор находятся во властных структурах, с ребятами из Байпол и еще со многими-многими, чтобы собрать материал. Мне очень хотелось поговорить о том, что происходит внутри головы этого человека, который, в данном случае я говорю о человеке, который убил Александра Тарайковского, и что происходит в его окружении, с его семьей, с его друзьями, в его взаимоотношениях с начальством и сослуживцами. И пока я отдавал референтной группе, чтобы она прочитала это, и пока отзывы такие очень хорошие, обнадеживающие. Этот спектакль не будет ставиться сейчас в Беларуси.
Он будет ставиться, мировая премьера состоится в Таллине. Это произойдет в мае на большом фестивале, который длился год, и это будет заключительный спектакль фестиваля, куратором которого является известный культовый литовский драматург Мариус Ивашкевичус. И мы договорились, что это будет спектакль, который я поставлю с эстонскими актерами, он будет на эстонском языке, сейчас готовится его перевод, уже отобраны актеры, уже отобрана творческая группа, и мы уже начали эту работу. Мне кажется, что это очень важный разговор, потому что это не агитка, в которой мы просто говорим, что этот человек палач, а мы пытаемся разобраться, что же происходит у него внутри. Почему он стал палачом, почему страна проживает вот эту фазу, почему вот эти люди, которые стали палачами, ими стали, и почему они готовы нести этот крест палача, который гораздо тяжелее, чем крест жертвы, потому что им его нести всю их жизнь. Будзем абавязкова сачыць і чакаем гэтай прэм'еры. Дзякую вам за гэтую размову. Мікалай Халезін, сузаснавальнік свабоднага тэатру на відэасувязі з Лонданом. Мы працягваем нашу працу. На гэтым тыдні следчы камітэт скончыў праверку па факце смерці Мікіты Крыўцова. Крымінальнай справы не будзе, бо следчыя палічылі, што футбольны фанат з Маладзечна скончыў жыццё самагубствам. Мужчына знік 12 жніўня, акурат у разгар пасля выбарчых пратэстаў і быў знойдзены павешаным у Менскім лесапарку. Родныя ў версію следчых не вераць, выклікаюць пытанні і акалічнасці здарэння, але не ў следчых. Што яшчэ прынёс гэты тыдзень у скароце за 100 секундаў? У пятніцу вынеслі прысуд гарадзенскаму музыку і актывісту Ігору Банцеру 1,5 года хіміі, як і запытаў пракурор. Ён часова выйшаў на волю пад падпіску аб нявыездзе. Мужчына заяўляе, што галадаваў на сухую 16 дзён. Следчы камітэт завяршыў расследаванне справы аб студэнцкіх пратэстах. У якасці абвінавачаных фігуруюць 12 асобаў. СК лічыць, што яны вінаватыя ў распальванні пратэставых настрояў і арганізацыі акцыяў у беларускіх універсітэтах. Ад панядзелка ў Менску супраць COVID-19 пачалі прышчапляць кітайскую вакцынай Вероцел. Міністр аховы здароўя Дмітрый Пеневіч заявіў, што адмыслоўцы абмяркоўваюць вытворчасць кітайскага прэпарату ў Беларусі. Польскую школу ў Берасці збіраюцца ліквідоўваць. Прычына – грубае парушэнне заканадаўства. Камісія польскага сейму выпусціла адмысловую заяву стасоўна ціску на палякаў у Беларусі. Там змяшчаецца заклік спыніць рэпрэсіі і незаконны ціск на польскую меншасць у нашай краіне. У панядзелак затрымалі былога алігарха і заснавальніка групы «Трайпал» Юрыя Чыжа. Інфармацыю пацвердзілі сваякі бізнэсоўца. Тое ж паведамлялася і пра кіраўнікоў шэрагу ягоных кампаніяў. Афіцыйнае затрыманне дагэтуль нават не пацверджанае. Павел Латушка прапанаваў заходнім краінам прызнаць рэжым Лукашэнкі тэрарыстычным. Ён таксама заклікае беларусаў выйсці на вуліцы гарадоў у Дзень волі. 25 сакавіка ва ўсёй краіне мы пачынаем пратэставую вясну, кажа кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення. У чацвер да нацыі звярнулася Святлана Ціхановская ды абвесціла усенароднае галасаванне. Вы за ці супраць дыялогу з узурпатарам і ягонай світай. Лічба тых, хто прагаласаваў, ужо перавысіла 600 000 чалавек, а ў грамадстве разгарнулася шырокая дыскусія. Галасаваць, не галасаваць, калі гэта рабіць, то за ці супраць. І ўжо цяпер з Вільні з намі на відэасувязі дарацца Святлана Ціхановская ў міжнароднай палітыцы Франак Вячорка. Вітаю, Франак. Добрый вечер. Франак, вельмі вялікая дыскусія, напэўна, таксама вы за ёй назіраеце у сеціве, у грамадстве. Напрыклад, кіраўніца ініцыятывы «Наш дом» Вольга Карач напісала, што ўвогуле не верыць у тое, што такая лічба можа быць сумленнай за 3 дні 600 000. Кажа, што тут няма гарантыі ад фальсіфікацыяў. Што б ты адказаў? Ну, я думаю, что платформа «Голос» показали, что яны лічаць сумленна, яны правяраюць дадзеныя,
калі вы не маеце, напрыклад, беларускага нумару, то вам трэба даказаць, што вы маеце беларускае грамадзянства, і праверка асобы ідзе па пашпартах. Плюс ад іх ніколі не было зліваў, гэтыя дадзеныя старанна захоўваюцца, і тыя 600-650 тысячаў, якія ўжо прагаласавалі, гэта сапраўды рэальныя людзі, рэальныя беларусы. Але мэта сабраць яшчэ больш, змабілізаваць яшчэ больш беларусаў, каб тыя узялі ўдзел у галасаванні. Колькі будзе працягвацца гэтае галасаванне? За 3 дні 600 тысячаў, будзеце чакаць як мага даўжэй, ці ёсць акрэсленыя тэрміны? Задача этой кампаніі змабілізаваць людзей, змабілізаваць грамадскую думку, вярнуць людзям адчуванне смеласці, адзінства, большасці. Першыя вынікі будуць абвешчаны 25 сакавіка, але само галасаванне можа працягвацца і пасля. Тут жа няма фінальнай мэты. Мэта гэта каб людзі адчулі, што яны могуць паўдзельнічаць у палітыцы. Мэта стварыць кантраст. Мы за мірнае вырашэнне ў той час, калі Лукашенко палохае дручкамі, вадамётамі і танкамі. Мы за тое, каб скончыць крызіс, а Лукашенко крызіс развязвае. Менавіта ў стварэнні гэтага кантрасту паміж мірнымі мы і варожымі, тэрарыстычнымі, злаагрэсіўнымі імі. У гэтым ёсць мэта. Франак, да нашай размовы уласна далучаецца грамадска-палітычная дзеячка Вольга Карач. Вітаем, спадарыня Вольга. Спадзяюся, што чуемся і праз момант пабачымся таксама. Спадарыня Вольга, чаму так рэагуеце на Святлану Ціхановскую, на ейны штаб і гаворыце пра фальсіфікацыі? Каго вы, уласна, абвінавачваеце ў гэтым? Чаму такая крытыка? Па-першае, чаму я рэагую на Святлану Ціхановскую? Я заўсёды яе падтрымоўваю, і учора я таксама прыехала яе падтрымаць і удзельнічала ў пікеце салідарнасці з патрабаваннямі вызвалення яе мужа Сергея Ціхановскага. І мне падаецца, што тут медыа ці нейкія там варожыя сілы вельмі так іскусна раздуваюць нейкія там плёткі ці нейкія, не ведаю, што яшчэ, але я з павагай стаўлюся да Святланы Ціхановскай і, па-мойму, ніколі я не казала ні аднаго дрэннага слова яе адрас. То бок вы ўжо прагаласавалі на платформе «Голас» ці яшчэ збіраецеся гэта рабіць? Я чакаю адказаў на пытанні, якія гучаць у публічнай сферы, і тады вызначуся, галасаваць мне ці не. А беларусаў заклікаеце? Беларусаў да галасавання заклікаеце? Я хацела бы спачатку пачуць адказы на пытанне, а пасля вырашыць для сябе, ці ёсць сэнс галасаваць, ці няма гэтага сэнса галасаваць. Пакуль што вось у публічнай прасторы, калі вы паглядзіце ўсе мае публічныя выказванні, то вельмі ясна, што я пакуль больш задаю пытанне, чым, скажам, кажу, ісці галасаваць ці не ісці галасаваць. Франак, то бок атрымліваецца, тут ніякага канфлікту няма на лініі штаб Святланы Ціхановскай, Вольга Карач? Ніякага канфлікту быць не можа, таму што ўсе працуюць на адну адзіную мэту. Гэта свабодныя выбары, гэта вывад краіны з крызісу. Гэтае галасаванне, гэта спроба ўзмацніць нашыя сілы, аб'яднаць людзей, потому что галасаванне открывае две вялікія кампаніі. Одна кампанія гэта по прыцягненню наших замежных партнераў да стварэння дыялогавай пляцоўкі на самых розных узроўнях, каб мы як можна хутчэй выйшлі з крызісу і арганізавалі новыя выбары. А другі трэк гэта арганізацыя пратэсту, супраціву, як вулічных акцыяў, так і эканамічных пратэстаў унутры Беларусі. Гэты голас, гэта пачатак палітычнай вясны 21 года. Гэтым галасаваннем усё толькі пачынаецца. Форум Каліноўскага, які ў Вільні на вельмі высокім узроўні, будзе заўтра. Ці вы туды таксама запрасілі спадарыню Вольгу? Гэты форум арганізоўвае літоўскі Сейм. Зараз адбываецца менавіта ў гэтым будынку, дзе я знаходжуся, падрыхтоўчая канферэнцыя, дзе абмяркоўваюць і праграму заўтрашняга форуму, склад удзельнікаў. Вельмі важна, каб заўтра прадстаўнікі Францыі, Нямецчыны, ЗША і Великабрытаніі прапанавалі канкрэтныя шляхі да вырашэння крызісу ў Беларусі. Вельмі важна, каб яны не галаслоўна
не просто заклапочанасцю і заявамі, а канкрэтнымі дзеяннямі паказалі, якім чынам гэтыя дыялогавыя пляцоўкі могуць быць створаныя. Таму наша задача заўтра па выніках форуму атрымаць канкрэтныя дарожныя карты, прапановы і, безумоўна, падтрымку як ад міжнародных арганізацый, так і канкрэтных дзяржаваў. Спадарня Ольга, вы пойдзеце заўтра? Я не атрымоўвала ніякага запрашэння. Што датычыць тых пытанняў, якія вы кажаце, што ў вас яны ўзнікаюць вось да гэтага галасавання, якія гэта пытанні, ці можам пачуць? Но, спадар Франак, па-першае, я хацела б сказаць, што, на мой погляд, беларускае грамадства, яно не прывыкла чуць розныя думкі. І таму, калі ёсць нейкія, скажем так, пытанні ці нейкія дэбаты, яно ўспрымае ўсё, в прынцыпе, так, як ведаеце, як у адным савецкім фільме, ўсё прапала, гіпс здымаюць, там, пратэсты здуліся ці яшчэ што-небудзь. На мой погляд, задаваць пытанні нармальна, на мой погляд, мець розныя падыходы гэта нармальна. Самае галоўнае, што ўсе палітычныя сілы рухаюцца ў адным накірунку, і ўсе палітычныя сілы працуюць на перамогу і выкарыстоўваюць усе метады, якія вось яны лічаць прыводзяць да гэтай самай перамогі. Гэта першае. Па-другое, што мяне вельмі трывожыць ва ўсёй гэтай сітуацыі зараз, якая вось развіваецца, мне вельмі важна, каб Еўропа не вырашыла, што ўсё Лукашенко перамог, і ён такі будзе услоўна ці умоўна легітымны там кіраўнік краіны, і яна не пайшла на перамовы менавіта з Лукашенко ці з яго прадстаўнікамі, перамовы менавіта пад умовы, на якіх ён застаецца, напрыклад, вызваленне ўсіх палітычных вязняў, але яны прызнаюць Лукашенко такім легітымным, умоўна легітымным кіраўніком дзяржавы. Для мяне гэта вельмі важна, таму што мне б не хацелася, каб гэтыя ўсе ахвяры былі дарэмныя. Другое, мне вельмі таксама важна, калі мы кажам пра верасень 2021 года, каб мы адразу казалі, што калі вось штаб Светланы Ціхановскай, ён усіх кажа пра новыя выбары, што гэта ідзе гаворка менавіта пра прэзідэнцкія выбары без Лукашэнкі. Не пра мясцовыя выбары, якія грошы закладзеныя ў беларускі нацыянальны бюджэт, а менавіта выбары без удзела Лукашенка, і прэзідэнцкія выбары — гэта абранне новага кіраўніка дзяржавы, які бярэ на сябе палітычную адказнасць праводзіць неабходныя дэмакратычныя і палітычныя і эканамічныя рэформы. Для мяне гэта таксама вельмі важна, і вось вельмі важна, каб нашыя, скажем так, усе ініцыятывы яны не прывялі ў выніку да таго, што Еўропа скажа: «Ай, ладно, давайте мы выпустим хотя бы палітычных вязняў, хай Лукашенко застаецца». Вось для мяне гэта прынцыповае пытанне. Хіба ў штабе Святланы Ціхановскай тут няма сумневаў, што выбары павінны адбыцца без Лукашэнкі, праўда, Франак? Прэзідэнцкія. Прэзідэнцкія, безумоўна. Франак Вячорка адключыўся на момант. Дзякую, спадарня Ольга. Спадзяюся, што ёсць Франак, то Лукашенко хіба не будзе удзельнічаць у гэтых выбарах. Гэта відавочна, праўда? Я думаю, я даю 95%, што не будзе. Я нават амаль пераканана, што не будзе браць удзел асабіста ў перамовах. Я думаю, што для яго, чалавека эгоістычнага, індывідуаліста, які нічога акрамя сваёй улады ў жыцці так і не цэніць, ён максімум пашле сваіх прадстаўнікоў. А ёсць вялікая верагоднасць, што на перамовах будуць удзельнічаць прадстаўнікі рэжыму, можа быць сілавога блоку, можа быць чынавенства, алігархату, але не тыя, хто цяпер атаясамліваюць сябе з рэжымам. Я таксама лічу, што перад умовамі для пачатку перамовы павінна быць вызваленне палітвязняў і спыненне гвалту на вуліцах. Гэта не павінна быць прадметам, а менавіта перад умовамі. І таму зараз трэба правесці працу на дыпламатычным фронце найперш, каб вось гэтыя дзве перадумовы былі выкананыя. Заўтра ўдзельнічае ў паседжанні Дэвід Макалістер, гэта кіраўнік камітэту па замежных справах Еўрапарламенту, і мы ў тым ліку будзем гаварыць пра вось гэтыя фарматы і перадумовы для перамоваў. Нам вельмі важна выйсці на агульнае разуменне.
каб гэтае разуменне было агульнае паміж міжнароднымі структурамі АБСЕ і ААН. Франак, бачна, што ёсць, прынамсі, паміж вамі ўсё ж такі гэтая згода. Гэта самае важнае, бо Ольга Карач задае пытанне, ты адказваеш на гэтыя пытанні і адказваеш так, як бы хацела хіба Ольга Карач пачуць, спадзяюся. Па гэтаму спадарэнне, Ольга, чакаем, што вы прагаласуеце на платформе «Голас» і будзеце таксама заклікаць беларусаў да гэтага. Дзякуй за гэтую размову. Ольга Карач, грамадска-палітычная дзяячка, Франак Вячорка, дарадца Святлана Ціханаўская ў міжнароднай палітыцы, з намі на відэосувязі разам са знакамі Вікторыі. Змяняем тэму. «Энеіда на выварат» ці «Тарас на Парнасе» — творы вядомыя са школы, а ў 19 стагоддзі яны хадзілі ў спісах як ананімныя і забароненыя, таксама як і публіцыстыка тайных суполак філаматаў і філарэтаў. Гэта пачаткі. Гісторыя самвыдату, слова, якое стала вядомым у савецкія часы. Самвыдат — неафіцыйнае і падцэнзурнае выданне, якое абараняецца ад цэнзуры. І вось у 21 стагоддзі слова ажывае на практыцы. Падаецца неверагодным, але сучасная цэнзура адрадзіла самвыдат па ўсёй краіне. Алена Дубовік. Новы беларускі самвыдат пачаў з'яўляцца яшчэ ў жніўні, у першыя тыдні пасля выбараў. Цяпер такія газеты сустракаюцца амаль у кожным буйным горадзе, але ўся гэта дзейнасць падпольная. Увесь працэс ад вёрсткі да трапляння самвыдату ў паштовую скрыню засакрэчаны, але ў нас атрымалася паразмаўляць з аўтарамі і распаўсюднікамі шэрагу выданняў. Это совсем небезопасно, это очень уголовно наказуемо в данный момент и влечет за собой арест как минимум 15 суток, но если докажут, то еще больше, еще и уголовку припишут. Все боятся. Мне кажется, нет такого человека, который не боится. Даже, я думаю, те, которые за Лукашенко, они тоже какой-то части боятся. Ці вы спрабуеце вас знайсці сілавікі? Ці нейкім чынам вам перекрыть дыханне? Изредка попадаются наши распространители. Редко, но иногда попадаются. А наша редакция, нас несколько человек, наша редакция не имеет офиса в физическом смысле. Наш офис – это Telegram. Сёння ў Беларусі з рознай перыядычнасцю выходзіць каля 16 самавольных выданняў. Гэта і газеты менскіх раёнаў, і часопісы абласных гарадоў. Друкуюць іх як выдаўцы, гэтак і самыя чытачы. Усе нумары рэгулярна збіраюць у адным тэлеграм-канале. Наша газета выходит один раз в неделю. У нас 2 листовки. Они выходят как листовки, чтобы забрасывать в почтовые ящики. Мы начали издавать ее после этих массовых беспорядков, после президентских выборов, и выходит по сей день. Мы распечатываем нашу газету. Примерно экземпляры выходит 100. Если кто-нибудь из других районов тоже распечатывает, тоже у себя закидывает. В день я разношу от 500 до 1200 газет. Я, наверное, около 30 тысяч газет уже разнесла. Оказалось, что я побывала и в доме, где живет Губопик, и в доме, который построен для милиционеров. Очень он пристально на меня смотрел, почитал. Ну, правда, выкинул, не порвал, выкинул газету. Бальшыня газет выходзіць у Менскую абласных гарадах. Няма сучаснага самвыдату толькі ў Берасці і вельмі мала яго на поўдні Беларусі. Людзі якога ўзросту у асноўным складаюць вашу аўдыторыю? Это в основном люди зрелого возраста, пожилого возраста, не только. В основном это люди, которые мало пользуются интернетом или вообще к нему доступа не имеют. Хотелось работать с офлайн аудиторией, чтобы они узнавали новости не только из телевизора, но и из каких-то независимых источников. Мы рассчитываем больше на старшее поколение, которое привыкло читать газеты и которое меньше пользуется интернетом. 99% реагируют адекватно и просят в руки даже: дайте мне, пожалуйста, я почитаю. Вот. Очень-очень мало, которые я вижу, что просто не хотят, не интересуются, выкидывают и все. У жніўні пачалі ціснуць на зарэгістраваныя незалежныя газеты. Дзяржаўныя друкарні спынілі супрацу з выданнямі «Народная воля», «Белгазета», «Свабодныя новасці плюс», «Брестская газета». Не друкуюць слонімская газеты, газеты «Вольная глыбокая». Найстарэйшая беларуская газета «Наша Ніва» не выходзіць у друкаваным выглядзе з 2018 года. Ці зможа хваля сучаснага самвыдату заняць месца прафесійных выданняў? Я бачу вот эту нашу Гродзенскую, два,
газеты гэта назваць. Ну, лістовка, да, лісток газеты гэта назваць не. Ну, гэта просто довольно так радикально, супраць, конечно, и супраць всего того, что отбывается, радикально, писали там, бачно, не журналисты. Паводле Міколы Канановича, асноўнай аўдыторыяй цяперашняга самвыдату могуць быць толькі пенсіянеры, якія прызвычаіліся чытаць менавіта папяровыя газеты. Выжыць без добрага фінансавання ў 21 стагоддзі такім выданнем будзе складана. Ёсць такі стэрэатып, што ўсё гэта фінансуецца там польскімі куклаводамі, чэшскімі куклаводамі. Вось ці маглі б вы распавесці пра гэты бок? Наши газеты финансируются, существуют на частное пожертвование людей. Существуют также возможности получить деньги из каких-то фондов, частные ли лица, фирмы. Нас никто не финансирует, хотя люди предлагали материальную помощь, но у меня нет затрат на нее. Единственные затраты – это мое личное время. Мы сами распечаткой сейчас не занимаемся. Во время начала протестов, да, я просто приходил в типографию с флешкой, печатал где-то 200 экземпляров. Беларускі самвыдат у найноўшай гісторыі зарадзіўся на пачатку 70-х гадоў. Момант самага актыўнага развіцця прыпаў на 1988-1991 гады. Конечно, это было небяспечна. Калі казаць пра савецкія часы, яшчэ там, нават сярэдзіна 80-х, это было вельмі небяспечна, бо это страшэнныя артыкулы крымінальныя за самвыдат. Чым скончылася выданне тагачаснага самвыдату? З'явіліся звычайныя газеты, атрымалі свабоду. Вот мы згадваем там, напрыклад, тыднёвік літаратуры мастацтва, дзе друкаваўся, напрыклад, артыкул Пазняка пра курапаты. Да? Как бы эта миссия уже, как бы она сама вычерпала себе. То есть уже далей гэту справу понесли нормальные медыі. А чаму ўзнік сучасны самвыдат? Першая причина это палітычная, что в этой ситуации трэба данесці нейкія свае думкі, ідэі. Нават хоць ёсць інтэрнэт, але ёсць кола людзей, старэйшага веку, якія не карыстаюцца, не маюць у іх фейсбукі, не ходзяць тэлеграм-каналы, і яны толькі глядзяць тэлевізор. Гэта праца, это працэсная праца. То есть калі нельга выходзіць на маршы, то можна друкаваць самвыдатаўскія гэтыя газеткі. І яшчэ ж уплывае знікненне газет. І в этой ситуации, калі нельга выдаваць легальную незалежную газету, то сталі з'яўляцца нелегальныя самвыдаты. За час рыхтавання гэтага матэрыялу распаўсюднікаў адной з самвыдатаўскіх газет затрымалі. Гэта ўжо не ўпершыню. Раней распаўсюднікаў такіх выданняў каралі штрафамі і нават сотнямі. Иду с мыслями, что я должна как можно быстрее разнести газеты, как можно больше разнести газет. Страха уже как такового нет, потому что я уже заработал достаточно себе. Больше я сделаю, меньше я сделаю, я уже все равно. Быстрее хочется донести людям правду. Алена Дубовик, Белсат. Больш за 75 гадоў Генеральная пракуратура чакала, каб узбудзіць крымінальную справу па факце генацыду беларускага народа ў гады Вялікай Айчыннай вайны. Падавалася б, што гэта факт і даказваць нічога не трэба, бо карнікі знішчылі кожнага трэцяга беларуса. Але генеральны пракурор Андрэй Швед зрабіў раптам адкрыццё, і вось што ён, спадарства, нам кажа. Генеральная пракуратура некалькі месяцаў таму пачала працу, скіраваную на тое, каб вырашыць пытанне аб узбуджэнні крымінальнай справы па факце генацыду ў перыяд Вялікай Айчыннай вайны. Таксама Швед пахваліўся, што разам з парламентам падрыхтавалі законапраект, скіраваны на супрацьдзеянне гераізацыі нацызму. Справа добрая, як і супраць фашызму. Пытанне ў іншым. Навошта крымінальная справа, калі генацыд беларусаў ніхто не аспрэчвае, і супраць каго прыменяць новы закон пра гераізацыю нацызму? Ды што пад яго падпадзе? Ці гэта проста нагода, каб кожнага змагара за незалежнасць і нацыянальную сімволіку зрабіць нацысцкімі? Хаця ў мяне, як і ў тысячы беларусаў, і іншае пытанне: калі будзе хоць адна справа за збіццё
катаванні, забойствы мірных пратэстоўцаў. Ці швед таксама будзе чакаць гэтыя 75 гадоў. Хаця не, у Беларусі ж нікога не білі, не забівалі, а ўсе скаргі сведак не абгрунтаваныя і не пацверджаныя. Так лічыць і заяўляе пастаянны прадстаўнік Беларусі пры ААН Юрый Амбразевич. І вось таксама спадарства ягонае выказванне. Такім чынам няма ніякіх доказаў, якія дазваляюць кваліфікаваць ужыванне сілы з боку органаў правапарадку як празмернае і неправамернае, кажа пастаянны прадстаўнік Беларусі пры ААН. Хіба ў спадара Амбразевіча праблема са зрокам. Раней ён у Менску бачыў толькі пару сотняў пратэстоўцаў, калі выходзілі сотні тысяч. Цяпер таксама кажа, што Святлана Ціхановская гэта ніхто і завуць яе ніяк, бо ў сацыяльных сетках на яе не падпісаныя нават 100 000 чалавек. Сапраўды, колькасць лайкаў вырашае ўсё. Але і тут схлусі. У інстаграме Ціхановская мае нават 170 000 падпісантаў, а пасля заяваў Амбразевіча больш за 100 000 і ў тэлеграме. А што да збітых і забітых, кінутых за краты? Праваабарончы цэнтр «Вясна» па стане на 19 сакавіка пятніцу назваў 288 палітычных вязняў. Органы папярэдняга расследавання Беларусі атрымалі 4644 скаргі аб ужыванні фізічнай сілы і спецсродкаў прадстаўнікамі МУС, якія разганялі пратэсты. Хоць нейкіх справаў супраць карнікаў нуль. А памятаеце, як былы начальнік губазік Мікалай Карпянкоў збіраўся будаваць канцлагеры для беларусаў. І адзін нават паўстаў. Былы міністр унутраных справаў Юрый Караеў адразу хацеў нас знішчаць. Аўдыёзапісы ёсць. Ці пастаянны прадстаўнік Беларусі пры ААН Юрый Амбразевич не толькі сляпы, хлус, а таксама і глухі? Затое, як узламалі скрыню дэпутата Геннадзя Давыдзькі ды разаслалі адтуль мэйлы з заклікамі да пераменаў, то следчы камітэт узбудзіўся і завёў крымінальную справу ўжо на наступны дзень. Ну, вы скажаце, гэта ж Давыдзька, а мы так, беларусы. Скажыце дзякуй, што не ўдарылі. Вось Менчуку, якога збіў 9 жніўня аўтазак каля стэлы ў пятніцу, далі 2 гады калоніі. Пракурор кажа, што мужчына сам кінуўся на машыну. Можа, і сам сябе пераехаў? І хто тут фашыст? Пытанне рытарычнае. А цяпер загадка. Маладыя і талковыя ды могуць замяніць Лукашэнку. Прынамсі, на такую замену узурпатар згодны. Абодва на Г пачынаюцца генерал ды губернатар. І абодва на К называюцца, хаця разуменне маладосці ў стасунку да іх адноснае. Аднаму пад 50, другому пад 60. Кіраўнік гарадзеншчыны Владзімір Карайнік на пасаду патрапіў пасля выбараў. Да гэтага быў міністрам аховы здароўя. Пры яго кіраванні лекары заставаліся нават без масак і прасілі дапамогі валанцёраў. А статыстыку пра памерлых пацыентаў ад каронавіруса хавалі як умелі. А вось другі Юрый Караеў, інспектар гарадзеншчыны, на пасадзе таксама пасля выбараў. Да гэтага міністр унутраных справаў. І гэта ён сказаў, што беларускі народ тупаваты, а беларусаў называў лішнімі людзьмі. А каго б вы з іх выбралі? Транзит власти один. Выборы народ избрал. Все, мои дети после меня не будут президентами. Вот у меня 2 человека моих здесь, они могут участвовать в президентских выборах. Потом будут крепкими кандидатами. Один генерал, второй губернатор. Молодые, новое поколение, толковое, знающее цену этой стране. И таких уже, я так начинаю уже присматриваться, оказывается, есть у нас люди достойные, знающие страну. Они будут конкурировать. А цяпер давайте перанесемся ў Берасць, абласны цэнтр, у якім жыве больш за 300 000 чалавек, і калі нехта ездзіў у Польшчу цягніком, аўтам ці аўтобусам, мог мінаць гэты горад на нашай заходняй мяжы. Гэты горад вылучыўся яшчэ раней пратэстамі супраць акумулятарнага заводу. Падчас свайго візіту ў Берасці Александр Лукашенко нават паабяцаў летась у чэрвені рэферэндум. Жыхары паверылі, Лукашенко схлусіў. На гэтым тыдні завод прызналі бяспечным і надзейным, а у правядзенні рэферэндуму адмовілі. Сёлета ў лютым у Берасці абласны суд прызнаў вінаватым забітага Геннадзя Шутава. Пацярпелымі ж у справе сталі тыя, хто забіваў.
Добра, што хоць Шутава вызвалілі ад пакарання, не ўяўляю, як бы яго выконвалі. Затое сведка забойства Александр Кардзюкоў за тое, што бачыў смерць сябра, атрымаў 10 гадоў калоніі. Фармальна ж судзілі за супраціў міліцыянту. На гэтым тыдні таксама ў берасці ў следчы камітэт выклікалі Марыну Сіліч. Жанчына, можа б, і прыйшла, але памерла яшчэ летась у ноч з 2 на 3 лістапада. Следчы ж Юркевіч яе так чакаў на допыт у якасці сведкі, што нават позву даслаў. Сына нябожчыцы затрымалі на пратэсце ў верасні, моцна збілі ды завялі крымінальную справу. Супраць яго ж. Хлопец вымушана з'ехаў за мяжу, то ўзяліся за памерлую маці. Адказваюць і мёртвыя, і жывыя, толькі не самыя карнікі. Яны пацярпелыя, а цяпер ёсць новая прапанова ад Генпракуратуры, каб за шкоду не толькі службовым асобам, але і іх родным караць. А паколькі службовай асобай можна прызнаць любога працаўніка дзяржаўных установаў, то спіс абароненых можа быць вельмі шырокім. Што пра гэта думаць? Запытаемся ў берасцейцаў, калі ўжо мы столькі сказалі пра гэты горад. Я лічу, што не. Чему так думаете? Милиция обладает довольно великой охраной. И она небезпечна. Треба. Чому так думаєте? Тому що не завжди до чиновників приходять люди, які адекватні. Я не занимаюсь политикой, я уже нормальный пожилой человек и не интересуюсь этими темами в плане того, что кто чего хочет. Мне кажется, наша милиция защищена. Добавить нечего. Достатково, хватает их законов. Не надо новых больше. Уже и так жестко, сильно. Их оборонять, их надо душить всех и всех поменять. Они достали уже народ своими насилием и всем остальным. Все силовые структуры нужно поменять, все. Конечно же нет. И так с перебором. Я думаю, что они разберутся сами без нас. Если с любой стороны, невзирая на то, что чиновник ты или представитель власти, соответственно, должны отвечать все. Пускай вот чиновники будут оказаны, если они не правы. Конечно. А народ что народ? Мы молчим, да и все. Соглашаемся, со всем киваем, потому что куда нам деваться? І гэта, спадарства, яшчэ не ўсё ў нашай праграме, што чакае наперадзе. Намёты на Кастрычніцкай плошчы, пратэст супраць несумленных выбараў, разгон, зачыстка і паход на акрэсце на 15 гадоў плошчы 2006 года. Это ужас. Это катастрофа просто. Вот и все. Больше слов не находится. А коли порівняти з сьогоднішніми подіями? Это еще хуже, чем в 2006 году. Это намного хуже. И что он творит? Я без слез не могу говорить об этом. Высновы, паралелі, мінулае і сучаснае, куды мы ішлі і да чаго прыйшлі. У студыі экс-кандыдат на прэзідэнта выбараў 2006 года Александр Міленкевіч і амбасадар Беларусі ў Польшчы той пары Павел Латушка. І далучаюся да іх з маімі пытаннямі. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, і вельмі рады бачыць вас у нашай студыі. Добрый вечер. Узгадваем сёння тыя падзеі, але, напэўна, паразмаўляем не толькі пра гэта, бо многае змянілася за 15 гадоў. Спадару Александр, можа, пачнем з вас, бо гэта была вельмі важная падзея, і ўсе мы памятаем гэтыя кадры, прытыленую вашу жонку Іну Кулей у роспачы пасля разгону плошчы. Што гэта тады было для вас? Плошча гэта было пачуццё перамогі над страхам. Выбух энергіі каласальны. І тыя вочы людзей, якія стаялі і верылі ў тое, што ад гэтага моманту яны людзі, з якімі трэба лічыцца. Пачуццё годнасці калектыўнай, салідарнасці, кансалідацыі. Дзіўная энергетыка, і ўсе пра гэта зараз успамінаюць. Я павіншаваў тых людзей, што тады былі, і многія пішуць, што і сёння мы жывем гэтым эмацыянальным выбухам. Спадару Павел, сёння вы прадстаўляеце народнае антыкрызіснае ўпраўленне. І пра гэта трэба гучна казаць, бо гэта вельмі важна. Але тады амбасадар у Польшчы, як вы ўспрынялі тады тыя падзеі?
Я уже адказваў на гэтае пытанне, можа агульна, не канкрэтна прывязваючыся да гэтай падзеі, але кожны ідзе да свайго храму свой шлях, і гэты шлях трэба прайсці. Я прайшоў свой шлях праз выпрабаванні, праз пакуты, праз тое, што рабіў. Я прашу прабачэння за тое, што я рабіў. Я казаў гэта публічна і гатовы гэта паўтарыць яшчэ раз. Але сёння я разумею, як важна сапраўды быць разам. Разам дзеля таго, каб наша краіна была незалежная і свабодная. Бо без свабоды няма незалежнай Беларусі. Вельмі важныя словы, спадар Александр. Вельмі важныя. Я думаю, што і калі кажам пра 2006 год і запытаць самого себе, ну а што гэта было, вот, што самае каштоўнае? Адзінства. Вот тады апазіцыя сапраўды практычна ўся аб'ядналася, і вынік быў такі, менавіта мабілізацыйны. Мяне мала хто ведаў, я з Гарадзеншчыны прыехаў з НЖО, не палітык, і толькі таму, што мяне абралі на кангрэсе 1000 чалавек абраных дэлегатаў, я за месяц меў рэйтынг 18%. Ніхто не ведае па-ранейшаму, а рэйтынг расце, тому што людзі паверылі, раз аб'ядналіся, штосьці будзе. Спадар Павел, як дзяржава тады ўспрымала тое, што адбылося? Тысячы людзей выйшлі на плошчу, тысячы незадаволеных. Як унутры сістэмы гэта выглядала? Была нейкая паніка, страх, размовы пра гэта? Ну, я думаю, што я не памятаю ўжо так дакладна, але я думаю, што гэта сцэнар той, які быў напісаны фактычна з першых гадоў праўлення Лукашэнкі. Я ўспамінаў ужо ў эфірах, што ў 96-м годзе я хадзіў на Дзень волі, на Дзень БНР, на камуністычную, будучы аташэ Міністэрства замежных спраў, дзяржаўным служачым, як мы разам з маім сябрам уцякалі ад міліцыі, ад дубінак, і ў апошні момант нам удалося гэта зрабіць. Я б не быў і дыпламатам, зразумела, маё жыццё, хутчэй за ўсё змянілася. Як успрымала яна тады, так ж сама, як успрымае зараз. Гэта гвалт, гэта зрабіць усё, каб не даць людзям права рэалізаваць за тое, за каго яны прагаласавалі ў 2006 годзе, за каго яны прагаласавалі ў 2020 годзе. Але я думаю, што моцы і сілы, менавіта аб'яднаўчай сілы, энергіі ў нас на шмат кроць болей зараз. Я таксама узгадваю тыя падзеі, памятаю, што гэта быў бадай апошні год маёй аспірантуры, і тады у нас у інтэрнаце вельмі шмат пра гэта гаварылі. Нехта збіраўся ехаць у Менск на плошчу, нехта баяўся туды ехаць. Як выглядала арганізацыя гэта ўсяго? Бо тады не было тэлеграм-каналаў, дзе можна было напісаць «прыязджайце» і ўсе прыехалі. Таксама з інтэрнэтам былі вялікія клопаты яшчэ тады. Конечно, інтэрнэт не адыгрываў тады. Хто сказаў, стаўце намёты на плошчы і пачалі ставіць гэтыя намёты? Я скажу так, што на кожнай сустрэчы, на якой мы праводзілі, больш за 50 гарадоў праехалі па ўсёй Беларусі, я калі выходзіў да людзей, дзякаваў, што яны прыйшлі паразмаўляць, і казаў, што, ведаеце, мы ж самі не верым, што выбары якія-то ёсць. А чаму мы пайшлі, калі выбары несумленныя? А мы пайшлі таму, каб з вамі сустрэцца і даказаць, што нас многа, і мы хочам іншай краіне жыць. І я вас прашу толькі аб адным. Прыйдзе дзень выбараў, выбараў не будзе сапраўдных, не будзе падліку галасоў. Прыедзьце ў Мінск, прыйдзіце на плошчу, і хай будзе знак пратэсту, нашай незгоды. Бараніце сябе, сваіх дзяцей. І людзі як бы былі закліканы, это ўсё было ў прэсе, хаця інтэрнэт-каналаў, канешне, не хапала. Спадар Павел, таксама, напэўна, з Беларусі, з Міністэрства замежных справаў да амбасады ў Польшчу ішлі нейкія сігналы, бо Польшча заўсёды была краіна, якая падтрымлівае беларускую дэмакратыю, а вы былі ў гэтай краіне тады. Як гэта выглядала? Я памятаю, што я быў выкліканы ў Міністэрства замежных спраў Польшчы, выклікаўся фактычна штодня на працягу 6 дзён, і быў пастаўлены ультыматум урада Польшчы, ураду Беларусі ў сувязі з атрыманнем, бадай жа гэта тады было, двух польскіх дэпутатаў. Я памятаю, што фактычна да 9 раніцы былі пастаўлены ўмовы польскім урадам да таго, каб вырашыць гэты ультыматум, і ноччу я размаўляў з міністрам замежных спраў Беларусі, тады Сергеем Мартынавым, каб знайсці выхад, і выхад быў знойдзены. Фактычна мы задаволілі ультыматум польскага ўраду на той момант. І вось якраз такі, гледзячы на тую сітуацыю з таго боку, і сённяшнія, напрыклад, рухі у цэлым Еўрапейскага саюза, я хацеў бы казаць ўсё ж такі пра Еўрапейскі саюз, я бачу, што тут шмат невыкарыстаных інструментаў, якія раней Еўрапейскі саюз выкарыстоўваў больш значна і выкарыстоўваў сілай.
Сёння, калі глядзець з перспектывы 15 гадоў на тое, што адбылося, што потым адбывалася, бо па дарозе была ўжо плошча 2010 года, таксама тыя падзеі, якія маем сёння. Спадар Александр, ці няма такога, вас не ведаю, кожную раніцу ці раз на нейкі час вы прачынаецеся і думаеце, нешта зрабіў не так і трэба было б інакш? Я скажу об том, что у нас было трошки замного романтики, и нам обещали кіраўнікі, это было больше за 10 человек, кіраўнікі комиссии из разных регионов Украины, что они придут на площадь, когда она будет, и скажут правду про подлик голосов, про неподлик голосов. И никто не пришел. Мы працавали у Менску на заводах, фабриках, закликали людей подтрымать нас, в университетах. Студентов много было, заводы не спыніліся. І я нікога не абвінавачваю, таму што грамадства тады не было гатовае падтрымаць дэмакратыю, перамену, змагацца за свабоду. Пік лукашэнкаўскай эканомікі. Расла зарплата, Расія дапамагала, і людзі думалі, ну што тут шукаць таго журавля ў небе, калі і так не кепска. І нас падтрымала та частка, якая за Беларусь беларускую, за Беларусь еўрапейскую, ну, процентаў 30 у суме за дэмакратаў прагаласавала. А ці сёння ў нас не зашмат рамантыкі ў многіх, бо мы ўвесь час чакаем, калі гэтыя перамены і вось-вось яны адбудуцца. Таксама чуем увесь час, што вось-вось. Ну, ведаеце, я стараюся быць прагматычным палітыкам, уже не дыпламатам, а хутчэй палітыкам, таму я зыходжу з рэальнага стану рэчаў, ацэнкі той сітуацыі, якая склалася, складваецца, як развіваецца, і менавіта рабіць трэба тое канкрэтнае, што можа прывесці да перамовы. Верыць у рамантыку, марыць трэба, бо чалавек жыве, калі марыць, але трэба працаваць дзеля таго, каб гэтая мара збылася. Бо можа скразняк калісьці адчыніць гэтыя дзверы, но можа гэта мара так знянацку нам раніцай мы заўтра прачнемся і ўсё вырашана, мы ўсе шчаслівы на вуліцах нашага Мінска, як сёння напісаў спадар Філіпенка, вельмі добры такі артыкул, да слёз як бы, але ўсё ж такі на гэта трэба працаваць і напрацавацца яшчэ трэба нам усім разам. Нам трэба трымаць волю ў кулаке, нам трэба сціснуць гэтую волю і ісці да гэтай перамогі. Святлана Ціханаўская кажа, што выбары ўжо сёлета прэзідэнцкія павінны адбыцца. Як да гэтага? Гэта рамантыка ці гэта рэалістычныя прапановы? Ну, калі лідар так кажа, мы павінны разам намагацца і рэалізаваць тое, што кажа лідар беларускага народа, абраны ў 2020 годзе. Але сёння вельмі часта можна пачуць такую фразу, што лідара няма, бо дзяржава вельмі моцна пераследуе гэтых лідараў. Лідары альбо за мяжой, альбо сядзяць за кратамі. Спадар Александр, у вас у гэтай сітуацыі не ўзнікала такое жаданне? Маю досвед 2006, маю вялікія кантакты і сувязі, бяру на сябе ізноў гэтую ролю. Я лічу, што моя роля можа быць іншая, я магу быць дарадцам, і досвед вялікі, і кантакты ва ўсім свеце многія захаваліся. Я б не папракаў, што нашыя лідары сённяшняга пратэста за мяжой яны правільна зрабілі, таму што ў турме бы яны зрабілі значна менш. І тое, што яны робяць тое, што можна. І я не думаю, што іх рэйтынгі так падаюць у краіне, і не чую такіх заклікаў, што вяртайцеся, таму што вот тут трэба на передавую. Ці паступалі нейкія прапановы, можа, да спадара Паўла быць дарадцам, бо мяркую, што пры новых выбарах спадар Павел будзеце кандыдатам у прэзідэнты? Я хотел бы просто попросить коллег-журналистов просто перапыніцца, спыніцца і не ставіць гэтыя пытанні. Я дзякую спадару Меленкевічу менавіта за гэтую падтрымку і гэтыя словы. Гэта вельмі важна. 3 крымінальных артыкула ў маім пакоі, дзе я працую, зараз знаходзяцца. Гэта зразумела. Але, конечно, маёй мэтай з'яўляецца вярнуцца ў Беларусь. Маёй мэтай з'яўляецца вярнуцца мой дом у пасёлку Ждановічы, Мінскага раёна. Гэта моя самая вялікая мара. І калі я буду там, у сваім доме, значыцца, Беларусь уже будзе новай Беларусі, яно будзе дэмакратычнай Беларусі. І тады будуць ва ўсіх нас, усіх, хто ўдзельнічае ў гэтым працэсе, у тым ліку той, хто падтрымлівае, можа, нелегітымную ўладу, браць удзел у дэмакратычных выбарах. Давайце працаваць менавіта на гэта. Давайце працаваць на тое, каб мы вярнуліся дамоў, каб у нас была новая дэмакратычная Беларусь. І гэта хіба не так проста зрабіць. Нават з улікам 2006 года вы гаворыце, што мы былі моцныя, яны былі не такія моцныя, але дзяржава кінула ўвесь рэсурс, каб за гэтыя 15 гадоў узмацніцца максімальна. Так, і сёння мы бачым крывавы тэрор у нашай краіне. Палітыка сапраўды крывавага унутранага тэрору, і ўлада з'яўляецца тэрарыстам, несумненна.
Но гэта ў той момант, калі упершыню большасць людзей за перамены. Я не сумняваюся, што працэнт вельмі вялікі, но мова не о 50, а значна большым працэнце. Людзі хочуць пераменам, прыйшло новае пакаленне, інтэрнэт-пакаленне. Лукашенко абсалютна састарэлы прэзідэнт мінулага стагоддзя, ён кепска разумее, што адбываецца, да яшчэ дарадцы такія агрэсіўныя. Таму я думаю, што ўлада ўжо прайграла і не набярэ новых галасоў. А, як вядома, штыкамі можна спыніць, палкамі, дубінкамі, але сидзець на іх не вельмі. Сёння мы размаўлялі з Мікалаем Халезіным пра тое, што немагчыма забіць ідэю, можна забіць паэта, пісьменніка, але ягоныя кнігі перамагчы нельга, і гэта паказвае гісторыя. Вось усё ж такі, гледзячы на тое, што адбываецца, вы заўсёды гаварылі пра дыялог, спадару Александр, так, і ў нашай студыі шмат разоў са мной у размовах менавіта за дыялог. Святлана Ціханаўская заклікала да гэтага дыялогу, да гэтых перамоваў. Чаму, спадару Павел, варта галасаваць і чаму варта ісці на гэты дыялог? Калі казаць пра пазіцыю Народнага антыкрызіснага ўправлення, мы маем сваю пазіцыю адносна гэтага праекта. Адразу скажу, я, як грамадзянін Беларусі, Павел Латушка, у рамках узаемнай падтрымкі дэмакратычных сілаў аддаў свой голас на платформе «Голас» за тую прапанову, якую ўнесла Святлана Ціханаўская. Але падчас дыскусіі, якая была вельмі хуткая, і фактычна рашэнне прымалася на працягу некалькіх дзён да старту гэтай кампаніі, мы ставілі вельмі важны, мне падаецца, пытанне. Добра, мы праводзім галасаванне, мы атрымліваем колькасць людзей, якія прагаласавалі. Калі мы атрымліваем менш ці параўнаўча тое, што далі афіцыйныя ўлады падчас апошняй выбарчай кампаніі, як гэта ацэньваць? Гэта перамога ці ўсё-такі гэта не перамога? Другое, як мы выкарыстоўваем гэтую матывацыю? Як мы прывядзем да таго, што Лукашенко сядзе за стол перамоваў? Калі не Лукашенко, то хто сядзе за стол перамоваў? Як трансфармаваць гэтую матывацыю ў канкрэтнай дзеянні? Вось тут у нас ёсць разуменне, што мы павінны рабіць ціск эканамічны, унутраны, унутрана-палітычны і знешні ціск на дзеючую ўладу. Толькі з сілай, з сільным партнёрам ён будзе гатовы размаўляць. А інакш, гэта... Спадар Павел, таксама у чацвер, хіба, калі не памыляюсь, разам са Святланай Ціханаўскай вы заклікалі Захад прызнаць тэрарыстычным рэжым. Ці магчыма размаўляць тады з тэрарыстамі? Гэта таксама пытанне. З тэрарыстамі, конечно, размаўляюць, каб вызваліць закладнікаў, але я думаю, што ў нашым грамадстве вялікая колькасць людзей, сапраўды вельмі вялікая колькасць людзей, якая не гатова размаўляць з Лукашэнкам. І тут для палітыкаў даволі такая цяжкае рашэнне, ці сапраўды даваць імпульс таго, чтобы з Лукашэнкам размаўляць. Але давайте адкажам на гэта пытанне. Ведаючы гэтага чалавека, чалавечую істоту, я бы сказаў лепш так, ён не пойдзе на размовы. Ён будзе рабіць усё, каб да апошняга свайго дня быць прэзідэнтам Беларусі. Спадарства, застаецца літаральна хвіліна напрыканцы пра дзень волі, які вось-вось праз некалькі дзён, вельмі важны дзень для ўсіх беларусаў. Спадар Александр, як ён мае выглядаць? Што сказаць беларусам? Гэта вялікае наша свята, гістарычнае. І трэба бараніць права яго святкаваць. І я, канешне, вельмі спадзяюся, што людзі выйдуць, хаця нікога не папракну, калі ў такіх рэпрэсіях хтосьці застанецца дома, таму што ёсць сям'я. Так было і ў 2006 годзе. Выходзілі і развітваліся са сваёй сям'ёй, бо не ведалі, які будзе лёс. Улада не веру, што яна можа дазводзіць свята. Яна будзе рэпрэсаваць, і гэта могуць быць правакацыямі. Вот тут я заклікаю проста тых, хто выйдуць, смелых, мужных, спрабаваць нейтралізаваць магчымыя правакацыі ўлад. І быць вельмі асцярожнымі. Спадару Павел, вы заклікалі беларусаў выходзіць на дзень волі, бо з гэтага дня мае пачацца вясна беларускага вызвалення. Гэта вельмі важна пабачыць, што нас шмат, вельмі важна пабачыць вочы адзін аднаго, дакрануцца адзін да аднаго і зразумець, што мы пачынаем нашу вясну беларускага вызвалення. Але важна падкрэсліць, што мы таксама прапановваем умоўна, зразумела, умоўна бяспечны шлях выхаду. Мы прапановваем выходзіць на
на вуліцы наших гарадоў, на тротуары, на ходнікі, не выходзіць на праезжую частку і там паказваць, што мы ёсць. Можа, хто вырашыць выкарыстоўваць сімволіку, ён таксама разумее, што ў гэты момант ён можа быць затрыманы. Калі без сімволікі, калі ласка, без сімволікі, але важна, каб у дзень волі нашай барацьбы за свабоду мы паказалі, што мы маем моц, мы маем гэтую сілу. Але трошки вось у канале Белсат сёння было сказано, што Латушка прапанаваў выходзіць на цэнтральныя плошчы гарадоў. Не, гэта не так. Мы менавіта прапаноўваем выходзіць на вуліцы, на тротуары. Гэта першы наш крок. І рыхтавацца трэба да наступных крокаў. Гэта тое, што кажа сам спадар Павел Латушка на Белсаце, а не тое, што нехта сказаў на Белсаце. І на гэтым спадарства ставім кропку. Дзякуй за гэтую размову. Александр Меленкевич, экс-кандыдат на выбарах 2006 года, вядомы палітык і асоба, і спадар Павел Латушка. Народнае антыкрызіснае ўпраўленне, няма больш ніякага блога амбасадара, скрэсліваем. Гэта... Я кажуць, пажыццёва, хаця Лукашенко пазбавіў нават гэтага тытулу. Але вернемся, магчыма, да амбасадара ў іншых пасадаў пазней у Новай Беларусі. Дзякуй вам, спадарства, за гэтую размову. Мы пагутарылі пра 15 гадоў ад пачатку адных самых буйных паслявыбарчых пратэстаў у Беларусі 2006 года. Правялі паралелі з сённяшнімі днямі. Тады дзясяткі тысячаў чалавек, нязгодных з вынікамі галасавання, выйшлі на цэнтральную плошчу ў Менску і разбілі намётавае мястэчка. У выніку брутальнага разгону, паводле толькі афіцыйных, арыштавалі больш за 500 чалавек. Маштаб сённяшняга тэрору ўжо непараўнальны. А што пра тыя падзеі засталося у памяці Менчукоў? Но тогда просто люди еще были к этому не готовы. Сейчас люди, мое мнение, что сейчас люди более... Самосознание поднялось у людей, они уже не допустят такого, что происходит теперь. Тыя гады я, конечно, памятаю, но я в тыя гады был во внутренней политической миграции. Я никуда не ходил, я понимал, что это бессенсовно. Честно говоря, не помню, потому что в то время я жила в Солигорске и не находилась в Минске, и белорусское телевидение не смотрела. Находился недалеко, наверное, за полчаса до разгона пришел домой. Случайно получилось, потому что замерз, пошел к себе в мастерскую и включил интернет, тогда это трансляции ВКонтакте были. И как раз вот буквально полчаса побыл дома и начался разгон. Это еще хуже, чем в 2006 году. Это намного хуже. И что он творит? Я без слез не могу говорить об этом. То же самое, только не так сплоченный народ был, а применялись все равно насильственные действия со стороны властей. Даже не скажу, не знаю, что это было. Народ тогда был более добрый, более такой, знаете, от сердца. У него все шло от души. А вот сейчас просто народ запуганный. Просто жалко вот так довести народ. Ну, извините, конечно, про это время я просто не хочу разговаривать. Те, когда в 2006 были, я не могу сравнивать. Почему? Потому что, ну, конечно, этот раз, по-моему, мне кажется, больше было протестов. Естественно, конечно, люди ходили так уверенно все, каждый своими интересами, своими желаниями, совсем своим. Тогда просто люди действительно не были готовы к этому, однозначно не были. Сейчас уже да. Сейчас, я думаю, поколение сменилось реально, и люди по-другому стали думать. И, сейчас однозначно. Я думаю, что результат будет лучше, чем в 2006 году. 15 гадоў адной плошчы, 10 другой, а ўжо ў бліжэйшы чацвер дзень волі. Галоўнае свята нацыі. За святкаванне трэба было змагацца як за незалежнасць. Улады заўсёды баяліся гэтага дня і рыхтавалі свае сілы. Рыхтуюць і цяпер. Сцягваюць дадатковых карнікаў і запасаюць спецсродкі. У 2018 годзе святкаванне Дня волі ўлады дазволілі, і акцыя на той момант стала самай масавай у 21 стагоддзі. 100-е ўгодкі Беларускай Народнай Рэспублікі адзначалі ў горадні, на Днёмнам каля Каложы. Вельмі годна адзначалі. Сёлета ёсць відавочны загад дазволаў не даваць. А менская міліцыя і камунальнікі ўжо адмовіліся падпісваць дамову з арганізатарамі. Медыкі, што праўда, пагадзіліся. Бел-чырвона-белы сцяг для карнікаў стаўся забароненай сімволікай, але ж
Мы, беларусы, ведаем, якая нашая мова і які наш сцяг. Так, у іх моц зброі і спецсродкаў, але ніхто не ў стане забараніць нам гаварыць па-беларуску ці шанаваць сэрцам свой сцяг і герб. Упэўнены, што можа меней, чымся некалі, але ж нацыянальныя сцягі 25 сакавіка будуць лунаць, бо мы, беларусы, нікуды не зніклі і не знікнем. І таксама будзе гучаць «Жыве Беларусь». Да сустрэчы на Белсайце. Сергей Падсасонны. Пабачымся.